Дарагія сябры, вітаю ўсіх. Пачынаем наш стрым у самыя бліжэйшыя хвіліны. Зараз я папрашу ўсіх, хто далучыўся. Зараз прямо ў першыя хвіліны нас 4 чалавека, бачу, чакалі гэтага стрыму. Так як я працягваю спробы палепшыць якасць гука, палепшыць якасць карцінкі, мне вельмі важна, каб вы напісалі, як мяне чуваць, таму што мікрафон у меня крыху гарэзнічае і трэба прывесці яго да парадку. Таму я вас папрашу вельмі сказаць, ці нармальна ён гучыць, ці мяне чуваць без перашкодаў. Бо калі з гукам будзе кепска, то пераключымся на петлічку. Пішыце, калі ласка, як мяне чуваць. Гарэзнічае і трэба прывесці яго да парадку. Пакуль што я чую, што ўсё клас. Но будзем спадзявацца, яно так будзе і надалей. Но ў любым выпадку я чакаю вашых каментараў. Як я ўжо казаў, тыдзень сёння вельмі насычаны быў. Ёсць што абмеркаваць. Мажліва, мы на парозе прямо такі тектанічных зрухаў у становішча нашай краіны. Хаця не факт, паглядзім. Сялякая зараз можа быць. Вось спадар Зеленскі, канешне, дае вагню крышачку. Сюрпрызаў падкідвае у нашым палітычным раскладзе. Так, 7 чалавек нас глядзіць. Не бачу каментараў, што да гука. Ну, раз мяне чуваць нармальна, то будзем спадзявацца, што і надалей яно так будзе. Дзякуй Богу, змог я палепшыць карцінку, змог палепшыць гук. Гэта вельмі добра. Вось тады анонс, што мы сёння разглядаем. Значыцца, пачнем мы з навінаў, якія вы маглі прапусціць, якія не такія гучныя ў навінавых стужках, але якія, тым не менш, важныя для разумення таго, што адбываецца ў краіне і свеце. Я іх вам пералічу, зачытаю і раскажу, што я думаю наконт кожнай з гэтых навінаў. Потым сітуацыя ў Іране. Вы памятаеце эпахальнае не пагадненне між Іранам і ЗША, якое так і не было заключанае. У меня была чуйка, што гэта адбудзецца, і поэтому я не каментаваў ніякім чынам. Ну і вось моя чуйка спрацавала. На шчасце ці не, гэта яшчэ будзе таксама бачна. Вось. І пасля мы перайдзем да таго самага буса раздору, па якім ударыў нехта. Хтосьці. Хто ударыў, мы будзем высвятляць у працэсе нашага стрыму. Вось. І што з гэтага вынікае, і што там з ультыматумам Зеленскага Лукашэнкі. Як наш вусаты таракан будзе выкручвацца і што нам у сувязі з гэтым трэба рабіць. Ну што, сябры, я бачу 11 чалавек. Бачу 11 чалавек, і зараз тут все расставлю як след, і мы пачынаем. Так, нагадаю, калі ласка ўсім, хто толькі што далучыўся, каб вы абавязкова па мажлівасці скінулі спасылку на гэты стрым сваім сябрам, знаёмым. Ну і калі ласка, пастаўце лайк. Прямо падчас прагляду, гэта не цяжка, а мне дапаможа зрабіць так, каб гэтае відэа пабачылі больш людзей, таму што беларускамоўныя стрымы не супер класна залетаюць на ютубе. Нам трэба, каб нашыя словы чулі больш беларусаў. Мы сур'ёзна ставімся да ўсіх сігналаў, якія паступаюць ад украінскага боку адносна ўцягвання Беларусі ў вайну і бяспекі ў рэгіёне. Гэта гаворыць Святлана Ціханаўская, лідарка беларускіх дэмакратычных сілаў. На гэтым тыдні ў Кіеве місія дэмакратычных сілаў Беларусі ва ўкраіне правяла круглы стол, на якім эксперты і прадстаўнікі Белпол прадставілі інфармацыю па мілітарызацыю Беларусі і планы Расіі па далейшым уцягванні нашай краіне ў вайну. Гэтую пагрозу нельга ігнараваць альбо недаацэньваць, да іх неабходна ставіцца з поўнай сур'ёзнасцю.
гаворыць Святлана Ціхановская. Працягваю яйную цытату: «Украіна размаўляе з Лукашэнкам мовай сілы, бо менавіта яе ён разумее лепш за ўсё. Лукашенко павінен усвядоміць, уся адказнасць за мажлівыя наступствы для краіны будзе ляжаць на ім». І это абсалютная праўда. Ну і напрыканцы яна сказала: «Я ведаю, што беларусы супраць вайны, таму звяртаюся да кожнага з нас. Беражыце сябе і не дазваляйце уцягнуць сябе ў чужую вайну». Як лідарка беларускіх дэмакратычных сілаў і прэзідэнт-элект, ну, конечно, яна сказала все максімальна правільна. Хаця я, як рэвалюцыянер, конечно, крышачку іншага пункту гледжання прытрымліваюся, але яна як дзейсны палітык, яна, конечно, сказала ўсё верна. Венесуэла. Вельмі цікавыя працэсы зараз адбываюцца. Вы памятаеце, што ў студзені там Лукашенко, прабачце, што там Трамп у студзені досыць ліха расправіўся з Мадурам. І вось, пасля 8 гадоў эміграцыі у Венесуэлу прылецела старшыня нацыянальнай асамблеі ў выгнанні, гэта накшталт у нашай каардынацыйнай рады, Динора Фігера. Вось яна на фота. Гэтая жанчына. Яна сустрэлася з Хорхе Родрыгесам, гэта кіраўнік афіцыйнага парламенту, і заадно брат цяперашняй кіраўніцы краіны Дэлсі Родрыгес. Динора Фігера гэта былая дэпутатка Нацыянальнай асамблеі Венесуэлы. Яна ў 18 годзе зазнала палітычны пераслед і атрымала палітычны прытулак у Гішпаніі. У 2023 годзе яе абралі кіраўніцаю парламента ў выгнанні. І вось 18 чэрвеня яна прылятае ў Каракас. У аэрапорце яе сустракаюць амерыканскія дыпламаты, і ў той жа дзень яна сустрэлася з Хорхе Родрыгесам, ужо вышэй згаданым. Падрабязнасцяў пра гэтыя перамовы нам вядома небагата. Як паведамляе афіцыйны парламент, палітыкі стварылі парытэтную працоўную групу з парадкам дня, які утрымлівае канкрэтныя этапы і графікі дзеля таго, каб, зноў жа цытата, спрыяць умацаванню дэмакратыі і міру ў пошуку будучыні поўнага дабрабыту для венесуэльцаў. Ну, дзяжурныя фразы, конечно, з аднаго боку, але у Дзярждэпе ЗША заявілі, што вынікам гэтых перамоваў мае стаць узнаўленне дэмакратычных інстытутаў, умацаванне мясцовага цэнтра выбаркаму і аднаўленне гарантыяў палітычнага удзелу апазіцыі ў палітычным жыцці краіны, абарона грамадзянскіх правоў, неабходная для адкрытага палітычнага дыялогу. Нагадаю, што яшчэ да гэтага была праведзеная маштабная палітычная амністыя. Выйшлі на волю згодна з сцверджаннямі праваабаронцаў сотні палітычных зняволеных, а самі ўлады заявілі, што пад амністыю патрапіла 2000 чалавек. І тут я, конечно, не ўпушчу мажлівасці укалоць усіх, хто біў там себе пяткай грудзі і крычаў, што ніякай дэмакратыі ў Венесуэле не будзе, таму што Амерыке толькі нафта патрэбная. Все, яны зараз паставяць свайго прэзідэнта і проста будуць пампаваць нафту і надалей, потому што Трамп кепскі. Ну вось, як бачыце, сітуацыя не зусім такая простая. Насамрэч, реально, я ўжо тлумачыў на сваіх стрымах, чаму зацікаўлены амерыканцы ў рэальных палітычных рэформах у Венесуэле. І менавіта гэта зараз адбываецца, і той факт, што прадстаўнікі Дзярждэпа сустракалі яе, і старшыня парламента сустракал эту Динору Фігеру. Вось, гэта гаворыць аб тым, што працэс ідзе, ён ідзе на высокім узроўні і кантралюецца амерыканцамі. А вы, спадары крытыкі, хочаце, каб все было адразу. Вось толькі прыбралі гэтага Мадура, і тут жа на наступны дзень наступіла ліберальная дэмакратыя. Ну, так не бывае. Яны рухаюцца ў гэты бок, і пакуль што я бачу, што рухаюцца паспяхова. І да поспеху ім надалей у гэтым руху. І яшчэ для нас, беларусаў, гэта вельмі важны кейс, таму што ён паказвае, як апазіцыянеры, якія досыць шмат год прабылі ў міграцыі, а это, дарэчы, атрымоўваецца ў ейным выпадку ўжо 8 год, это больш, чым мы зараз, так, у выпадку Диноры Фігеры, яны вяртаюцца ў краіну, вяртаюцца бяспечна,
і пачынаюць удзельнічаць назад у палітыцы. Я думаю, аналогіі нікому не трэба праводзіць, все самі бачыце, гэта для нас добры знак. Ну вось таму давайте не будзем нашым асабістым сімпатыям і антыпатыям дазваляць затмеваць рэальны стан рэчаў. Любім мы Трампа, не любім мы Трампа, але як бачым, многія тыя рэчы, якія ён робяць, яны ідуць на карысць. Працягваем размову пра атлантычны рэгіён. Куба. Там пачынаюцца, а дакладней урад адобрыў досыць вялікі пакет сацыяльна-эканамічных і палітычных рэформаў. Яны аб'яднаны ў 23 асноўныя кірункі, там вельмі шмат, поэтому прабежымся досыць коротка. Ну, для пачатку яны, канешне, сабраліся, прынялі абсалютнай большасцю, як заўсёды, да, там у ЦК КПСС, тотальны адабрямс, абгрунтавалі неабходнасць гэтых рэформаў неабходнасцю прасоўваць справу сацыялізма, мы не адмаўляемся ад сацыялізма, і ўвогуле это еще Фідель Кастра казаў, ну, як і ў Савецкім Саюзе, усе будь-якія палітычныя рашэнні заўсёды трэба было абгрунтоўваць словамі Маркса і Леніна. Тут і так, але паводле слоў прэм'ер-міністра, кубінскі ўрад разгледзеў 390 прапановаў адносна эканамічных і сацыяльных рэформаў, і больш за палову з іх было прынята. Як паведамляюць СМІ, пакет рэформаў прадугледжвае пераўтварэнне часткі дзяржаўных прадпрыемстваў у камерцыйныя кампаніі з акцыямі і долю ўдзелу. Гэта, падкрэслю, у дзяржаўна-сацыялістычнай краіне. Допуск прыватнага і замежнага капіталу ў новыя сферы эканомікі, стварэнне прыватных банкаў пад дзяржаўным кантролем і пашырэнне мажлівасцяў для прыватнага прадпрымальніцтва. Таксама хочуць дазволіць продаж дзяржаўных аб'ектаў як кубінцам, гэтак і замежным фізічным і юрыдычным асобам, у тым ліку грамадзянам Кубы, якія жывуць за мяжой. Тут я зраблю рамарку. Вы ведаеце, што з самага пачатку рэжыму Кастра і пазней падчас так званага сацыялізму беглі вельмі актыўна кубінцы за мяжу, а найперш ва Флорыду, потому что там, по-моему, 50 ці 60 кіламетраў плыць да этой Флорыды, так, і там аграмадная дыаспара кубінцаў, і, конечно, они хацелі б вярнуцца, хацелі б працягнуць свой інвеставаць у сваю родную краіну, і вось зараз ім па закону будзе дадзеная такая мажлівасць. А кубінскім прадпрымальнікам упершыню дазволяць наймаць больш за 100 супрацоўнікаў і валодаць некаторымі прыватнымі кампаніямі, некалькімі, прабачце, прыватнымі кампаніямі адначасова. То бок, разумееце, што это значыць? Это фарміраванне новага сацыяльнага класу, буржуазіі, мясцовая нацыянальная буржуазія. І калі гэта будзе здзейснена, канешне, сацыялістычны рэжым усё. Прыватны сектар зможа працаваць у большай колькасці галінаў, то бок зараз гэты галіны былі абмежаваны. Прямыя замежныя інвестыцыі ў прыватны бізнес будуць рэгулявацца асобнымі нормамі. Факт том, што яны будуць дазволеныя. У сельскай гаспадарцы фермеры атрымаюць доступ да замежнай валюты і права наўпрост імпартаваць сыравіну без удзелу дзяржаўных пасрэднікаў, то бок ізноў жа ўзмацнення лакальнай слою капіталістаў на земле, так бы мовіць. Спрашчаюцца некаторыя нюансы па іхняй працы. Для стымулявання ўнутранай вытворчасці ўводзяцца тарыфныя ільготы на імпарт сыравіны, а лагістычныя ланцужкі будуць перабудоўвацца. Зноў жа, гэта актывізацыя эканамічнага жыцця. Ну і ў фінансавай сферы можна будзе ствараць фінансавыя прыватныя валютныя біржы, рынак лічбавых валют і валютныя аўкцыёны. І закранутая таксама была палітычная сфера. Мясцовыя ўлады змогуць распараджацца ўласнымі валютнымі даходамі, распрацоўваць сумесныя праекты з кубінцамі, якія жывуць за мяжой, ізноў-такі, і таксама ажыццяўляць замежна-гандлёвыя аперацыі без непасрэдна узгаднення з цэнтральнымі ўладамі. То бок, ну, там эканоміка была зацэнтралізавана, як у СССР свой час, зараз даецца аўтаномія мясцовым органам уладу. Ну і таксама плануюць адмяніць падаткі і мытныя зборы на тэхналогіі сонечнай энергетыкі і будуць скасоўваць большую частку адміністрацыйнага кантролю над цэнамі. Прывітанне капіталізм. Я думаю, што калі гэта все будзе рэалізавана, зробім такую дробненькую ремарку, так, то гэта, канешне, будзе канец рэжыму
кубінскага рэжыму, як мы яго ведаем. Яны, вядома, заявілі, што ніякага дачынення тут вайсковы ціск ЗША не мае на гэтай рэформы, мы это яшчэ даўно планавалі. Ну, вы ж самі разумееце, што это ўсё полная лухта. Яны, конечно, просто ў нейкі момант прыкінулі, пакубаторылі і вырашылі, што ну, чым нам ступаць у вайну з ЗША, лепей мы саступім уладу, паглядзелі на Мадура, паглядзелі на Хаменеі і вырашылі, што мы не будзем у гэтыя дурныя гульні гуляць, а лепей проста правядзем рэформу, як правялі ў свой час у Савецкім Саюзе. То бок вельмі лёгка прасачыць аналогію з перабудовай савецкай. Фактычна тыя самыя рэформы дазволілі прыватнае прадпрымальніцтва і пасыпалася ўся сістэма. Яшчэ добрая навіна. Запрацаваў сайт адноўленай беларускай інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат», якая існуе, нагадаю, з 2000 года. Як гаворыць Яраслаў Іванюк, на сёння «Камунікат» удалося аднавіць практычна да таго стану, у якім ён быў да атакі. Зараз даступныя там больш за 70 тысяч адзінак інфармацыі. Нагадаю, што 7 траўня 26 года «Камунікат» быў моцна атакаваны хакерамі, зразумела, з чыяго боку, у выніку чаго былі выдаўленыя амаль усе файлы, якія там назапашваліся гэтыя 25 год. Ну, а напрыканцы 25 года рэжым прызнаў змест сайта экстрэмісцкімі матэрыяламі. Так, па блоку навінаў у нас усё, 18 чалавек глядзіць, пішуць, што гук норм. Дзякуй вам, я вельмі рады, што ўрэшце рэшт мы настроілі нармальны гук. Паехалі далей, не будзем цягнуць доўга. Іран. Ох, з Іранам зараз, конечно, складаная сітуацыя, балюча аб гэтым казаць, аднак рэчаіснасць дыктуе неабходнасць. Пачому я сябе чую? Пагадненне. Значыць, вы, напэўна, глядзелі ці чулі краем вуха, што Іран з ЗША заключылі мемарандум, які дамовіліся падпісаць учора, мусілі б падпісаць учора ў Швейцарыі. Значыць, я прабегся, ну, дакладней не прабегся, прачытаў змест гэтага пагаднення. Калі коротка, гэта поўны трындзец. Суміруючы, зняцце санкцый з Ірана, 300 мільярдаў долараў на ўзнаўленне інфраструктуры і ўсё, вот этому тэрарыстычнаму рэжыму 300 мільярдаў долараў. Канешне, яны гавораць, што ЗША гавораць, мы не будзем з бюджэта ніякіх сродкаў выдзяляць, это просто вот сфарміруецца інвестыцыйны фонд з прыватных кампаній саудаўскіх, і вось яны выдзеляць гэтыя саудаўскіх, там, прабачце, краінаў заліва, я маю на ўвазе, так, саудаўскіх, бахрэйнскіх, не ведаю, катарскіх і гэтак далей. Яны выдзеляць ім 300 мільярдаў долараў на ўзнаўленне. Мы ЗША тут не прычым, ну просто вось даем ім, так бы мовіць, зялёную на доступ да інвестыцыйных фондаў. Акрамя таго, ЗША, згодна з гэтым пагадненнем, абавязуецца не ўмешвацца ў ўнутраныя справы Ірана. ЗША абавязуецца пакінуць Ірану ядзерную праграму ў бягучым выглядзе, то бок тое, што ёсць, мы вам пакідаем. Ніякай нават гаворкі пра вываз узбагачанага ўрану там няма. ЗША абавязуецца не ўзмацняць вайсковую прысутнасць у рэгіёне. А што Ірану адказ? А Ірану адказ гавора, ну мы так і быць дазволім хадзіць па Армузскаму праліву і не будзем распрацоўваць ядерную зброю. Мамай клянемся, мы не будзем. Карацей, это трындзец. Сапраўды звонку гэта выглядае як капітуляцыя. Аб'ектыўна, з знешнепалітычнага пункту гледжання для ЗША гэта ганьба. І колькі я сачу за палітычным жыццём сусветным, я яшчэ не памятаю аніводнага такога ганебнага учынку з боку амерыканцаў на Бліжнім Усходзе. Ось, я яшчэ не памятаю, каб так прыніжалі ЗША на сусветнай арэне. І мне гэта вельмі балюча бачыць, потому што я вялікі аматар ЗША, я аматар іхняга ладу жыцця, іхняй палітычнай філасофіі, іхняй гісторыі, вялікі прыхільнік. І, канешне, мне было цяжка бачыць, як гэты тэрарыстычны рэжым выгандляваў для ЗША, для сябе, дакладней такую здзелку з ЗША, якая з'яўляецца вельмі карысным для гэтага тэрарыстычнага рэжыму і вельмі ганебнай для ЗША. Непрыемна было гэта бачыць. Для народа Ірана, якому Трамп казаў, што дапамога ўжо ў дарозе і захопліваеце дзяржаўныя установы, гэта здрада.
Это самая сапраўдная здрада. Незалежна ад таго, будзе заключаная гэта дамова падпісаная ці не будзе, сам факт яе заключэння пасля такіх слоў, канешне, гэта здрада. Гэта трэба прызнаць, як бы горка гэта не было. Для Ізраілю, гэта, падкрэслю, найгалоўнейшы саюзнік ЗША на Бліжнім Усходзе, для Ізраілю знішчэнне якога з'яўляецца для рэжыму аятолаў ідэяй фікс, гэта таксама здрада. Гэтая дамова была ўзгодненая за спіною Беньяміна Нетаньяху і ізраільскага ўраду, без усялякай з імі згоды. Матывацыя Трампа зразумелая, чаму ён вырашыў заключыць такое пагадненне. У лістападзе выбары ў Кангрэс. Закрыты Армузскі праліў, гэта азначае рост коштаў на нафту. Рост коштаў на нафту азначае уздаражэнне ўсіх тавараў, незадаволенасць выбаршчыкаў і, хутчэй за ўсё, ягоная рэспубліканская партыя пралетае на фоне ўсіх астатніх не вельмі прыемных вынікаў бліжневасточнай кампаніі і увогуле как бы з замежнай палітыкі. Конечно, не можа это дапусціць, яму трэба было падысці да выбараў у нармальным стане, што прад'явіць свайму электарату, а не ўздаражэнне ўсіх прадуктаў на паліцах. І другі момант, гэта тое для таго, каб зламаць гэты статус-кво, Трампу неабходна было ісці на наземную аперацыю. Яны, калі пачыналі Epic Fury, яны разлічвалі на тое, што іранская верхушка зламаецца пасля таго, як гэтая верхушка яна будзе ліквідаваная. Не зламалася, выстаялі, зрабілі стаўку на тое, каб перакрыць Армузскі праліў, пашкодзіць сусветнай эканоміцы і тым самым аказаць ціск на ЗША і ягоных саюзнікаў з тым, каб яны спынілі гэтую аперацыю. І трэба сказаць, у кароткатэрміновай перспектыве ў іх гэта спрацавала. То бок рэальна гэтае пагадненне, сам факт таго, што яно было ўзгодненае, што з гэтага выйшла, мы зараз пазней паговорым, сам факт таго, што яно было ўзгодненае, гэта перамога Ірана на кароткатэрміновым трэку. То бок гэта не перамога іранскага рэжыму, у глобальным сэнсе, чаму я раскажу пазней, але гэта выйграны час. То бок гэта выйграная бітва, скажем так, для рэжыму аятолу. Ну і Ізраіль паглядзеў на гэта ўсё, што ў іх за спіной заключаюцца дамовы незразумела якія, што ЗША ад іх адварочваецца, што фактычна даюць зялёную Ірану на далейшую распрацоўку атамнай зброі, з чым ён абавязкова зоймецца пасля таго, як яго пакінуць у спакоі. І падумалі, а на халеры нам такое трэба. І у ноч перад падпісаннем, меркаваным падпісаннем гэтай дамовы ў Швейцарыі, яны ударылі па 80 цэлях у Ліване, цэлях Хізбалы. Хізбала, нагадаю, гэта іранская проксі-сіла, перакладаецца іхняя назва як партыя Бога, ні многа ні мала. Вось, яны з'яўляюцца фактычна паралельнай уладай у Ліване. Шыіцкая арганізацыя. Вось. Яны шандарахнулі па Хізбале і вядома... дарэчы, забыўся сказаць, што ў гэтым мемарандуме было запісана адно слова, што спыняюцца баявыя дзеянні паўсюль, у тым ліку ў Ліване. То бок меркуецца, як быццам Трамп можа спыніць дзеянні Ізраіля адным толькі званком, як быццам гэта Трамп кіруе ізраільскімі ўзброенымі сіламі, а не Беньямін Нетаньяху. У рэальнасці гэта, конечно, не так, і Ізраіль гэта вельмі хутка прадэманстраваў. І яны, конечно, я ўпэўнены, гэты крок быў зроблены, можна ж было і раней біць па гэтай Хізбале, правда, можна это было зрабіць і пасля падпісання мемарандуму, яны проста ў ноч на падпісанне взялі, шандарахнулі па Ліване, і аўтаматам гэта азначыла, конечно, зрыў усіх пагадненняў. Адразу ж Іран сказаў, мы блакуем зноўку Армузскі праліў, потым, правда, абверглі, нібыта не блакуем, але факт у тым, што падпісанне не адбылося. Падпісанне ў Швейцарыі, якое планавалася на учора, не адбылося, то бок гэта ізноў все сарвалася. Поэтому я і кажу, што не каментаваў, добра, што не каментаваў, было зразумела, што гэтае пагадненне, хутчэй за ўсё, не пражыве доўга, а нават калі пачне жыць, то гэта таксама не трывалае рашэнне. І вось яшчэ цікавая навіна у звязку з
вось гэтым разыходам інтарэсаў Ізраілю і ЗША, дакладней Ізраілю і Трампа. Паводле паведамленняў СМІ некаторых, ну, а прыватнасці Fox News, чыноўнікі ў адміністрацыі Трампа пачынаюць вывучаць каналы сувязі з лідарамі ізраільскай апазіцыі Беньяміну Нетаньяху. Прадстаўнікі адміністрацыі нядаўна пачалі рабіць захады для наладжвання кантактаў з апанентамі Нетаньяху, об этом паведамляе The Times of Israel. І згодна з іхняй інфармацыяй, у лік ведучых кандыдатаў на замену Нетаньяху на будучых выбарах ЗША разглядаюць былога прэм'ер-міністру Нафталі Беннета і былога начальніку генеральнага штаба арміі абароны Ізраілю Гадзі Айзенкота. Ну, чаму яны это робяць, я думаю, зразумела. Не атрымоўваецца дамовіцца з Нетаньяху, дык зараз паспрабуем дамовіцца з апазіцыяй. Гэта тая самая сітуацыя была, калі пачыналі там падкатываць асцярожна адміністрацыя Трампа да альтэрнатывы для Германіі, пасылалі ім Ілона Маска, які спансаваў іхнюю перадвыбарчую кампанію, калі яны не маглі дамовіцца з Олафам Шольцам. Вось. Непрыгожа, конечно, непрыгожа сябе паводзіць, гэта вельмі разбуральна. Не хочацца зараз вельмі моцна крытыкаваць Трампа з зразумелых прычын, але глобальна, конечно, трэба сказаць, што па некаторых накірунках так у іх атрымоўваецца добра дупліць гэты аўтарытарны інтэрнацыянал, але па некаторых накірунках, конечно, вось я не лічу, как некаторыя гавораць, што Трамп там нейкі агент Краснов, там нейкі агент Путіна, все это лухта, конечно, так? Як правильно гавораць, сказал нехта адзін з аналітыкаў, не памятаю хто, што калі ў цябе, ну, нібыта ёсць такая версія канспіралагічная, што Путін кіруе Трампам, маючы на яго там нейкі ультракампрамат. Ну, камон, ребята, калі ты маеш кампрамат на Трампа, то гэта ты ў небяспецы, а не Трамп. Ну, ось. І поэтому, я думаю, слушно, не то, што хтосьці кіруе, просто вось як я прадэманстраваў на прыкладзе з выбарамі, рэч у тым, што меркаванні застацца ва ўладзе і пераабрацца, у дадзеным выпадку пераабрацца ў рэспубліканскую партыю, перамагчы на выбарах у кангрэс, яны пераважаюць над усімі астатнімі меркаваннямі і матывацыямі. Колькі там забілі іранцаў, не так важна. Што там з бяспекай Ізраіля, не так важна. Важна пераабрацца. І я думаю, гэтым Трамп кіруецца, і гэта прыводзіць у тым ліку да разбурэння інстытуцыянальных асноваў знешнепалітычнага супрацоўніцтва ЗША, якія выбудоўваліся дзесяцігоддзямі. Я не памятаю, каб былі калісьці такія моцныя трэнні між Ізраілем і ЗША. На маёй памяці, прынамсі, не было. А зараз яны ёсць. Гэта прыкра, таму што наш свабодны свет мусіць трымацца разам. Непрыемна бачыць гэтыя цёркі, разыходжанні між краінамі свабоднага свету, калі ёсць небяспекі нашмат большая. Гэта Расія, Ізраіль найперш. Ой, прабачце. Расія, Кітай найперш. Вось. І гэтага не мусіць быць. Ну, што рабіць? На Дональда Трампа мы ўздзейнічаць наўпрост не можам ніяк. Можам толькі для сябе рабіць высновы і рабіць з Беларусю тое, што ў нашых сілах. Так, ну а ўнутраныя справы ў Іране абстаяць наступным чынам. Выглядае на тое, што КВІР, корпус вартавых ісламскай рэвалюцыі, адсунуў ад улады ўсіх лішніх, хто замінаў яму кіраваць, пад нагодай таго, што нацыя ў небяспецы, што трындзец, ну, в прынцыпе, як яно і ёсць у іхнім выпадку. Яны фактычна засунулі на другасныя ролі і парламент, і духоўных кіраўнікоў, хто там на маштаба Хаменеі, так, зараз. І зараз кіруе сітуацыяй у Іране найперш спікер парламента, гэта генерал КВІР Мохаммед Багер Галібаф. І менавіта ён дамаўляўся з Трампам наконт вось гэтых вось умоваў. Аднак сам мемарандум будзе падпісваць, меркавана, што мусіў бы падпісваць Масуд Пезешкіян, то бок яны такім чынам скідваюць прыкуп на яго. Потому што гэтае пагадненне, трэба сказаць, нават у такім выглядзе, яно досыць непапулярнае ў Іране. І там нават адбыўся пэўны раскол у элітах наконт таго, ці варта падпісваць хоць будзе-якое пагадненне з ЗША, хоць будзе-якія абавязальніцтвы даваць ЗША. І даходзіла да таго, што былі мітынгі у Тэгеране праціўнікаў гэтага пагаднення, то бок яны настолькі
настолькі про хардкорныя чувакі, настолькі супраць Амерыкі, што лічаць такое нават пагадненне капітуляцыі перад амерыканцамі. І гэта адзін з гэтых мітынгаў разагналі, дарэчы, паліцэйскія в Іране. Што будзе далей? Вось гэта нас хвалюе найбольш. Канешне, вельмі прыкра зараз за народ Ірана, які столькі аддаў жыццяў у барацьбе і працягваюць ледзь не штодзённа караць смерцю людзей там за па абвінавачаннях у шпіянажы. Вось, трымаць людзей у турмах гэта вельмі страшна і балюча ад таго, што нічога не можаш зрабіць гэтым. А сільныя міра сего, которые могуць зрабіць, яны вошкаюцца і думаюць, на жаль, аб чым заўгодна, толькі не аб лёсах людзей. Я пакуль што бачу, што чаму я і сказаў, што гэта выйграная бітва, але дакладна не вайна для іранскага рэжыму, таму што не бачу я верагодным, каб пасля такіх моцных стрэсаў рэжым паўнавартасна ўзнавіўся і вярнуўся ў стабільны стан. Я думаю, там будзе працягвацца безумоўна тэрор, будзе працягвацца дыктатура і практыка паказвае, што будуць працягвацца і пратэсты. Тое, што гэты рэжым вырашаны, тут я згодзін з Рэза Пехлаві, гэта безумоўна. Пытанне толькі колькі яшчэ людзей ён паспее забіць, замучыць і гэтак далей. Калі рэжым, палітычная сістэма вымушаная выдаткоўваць на бяспеку такія каласальныя сродкі, гэта раней ці пазней прыводзіць да ейнай разбалансіроўкі. Доўга краіна не можа жыць у такім стане, не можа жыць у такім напружанні. Маглі бы яшчэ жыць краіны, якія маюць знешнюю падпітку магутную і пры гэтым невялічкія па памеры. Да прыкладу, Паўночная Карэя, так? Але такое моцнае сацыяльнае напружанне, калі пераважная большасць грамадзян ненавідзіць свой рэжым і толькі церпіць яго, яно дзесяцігоддзямі не можа трымацца, нават гадамі наўрад ці у такіх краінах, як Іран, якая прэтэндуе на тое, каб быць самадастатковай і не мае нейкай вельмі магутнай знешняй падпіткі. Таму я лічу, што крызісы там будуць працягвацца, я лічу, што нам недоўга засталося чакаць да наступных нейкіх абстрэлаў, хутчэй за ўсё гэтым зоймецца Ізраіль. Ёсць верагоднасць, што Трамп вернецца да іранскага пытання пасля выбараў у Кангрэс, калі яму ягонае палітычнае становішча дазволіць, хаця, як па мне, ёсць верагоднасць, і што імпічмент яму пагражае, таму што, канешне, расце не задаволенасць Трампам у рэспубліканскай партыі. Вельмі шмат хто з інфлюэнсераў рэспубліканскіх ад яго паадпісваліся. Не таму, што яны так любяць Украіну, не таму, што яны расчараваліся в ягонай, не ведаю, недэмакратычнасці, па розных прычынах, там Такер Карлсон па адной прычыне, Кэндайс Оуэнс па іншай, яшчэ адна блогерка рэспубліканская таксама заявіла, забрала як бы сваю падтрымку ад Трампа не так давно, забыўся ейнае прозвішча. Вось, падтрымка яго слабее. Таму я думаю, што я ўпэўнены, што іранскі кейс не скончаны, мы будзем надалей сачыць, што там адбываецца. Я думаю толькі, што зараз ключавую ролю у вайсковай барацьбе з рэжымам Аятол будзе адыгрываць Ізраіль. І, канешне, мы пажадаем ім усім поспехам. А пакуль што бачу, што это можа зацягнуцца на некаторы час. Штосьці на падабенства сірыйскага сцэнару, вялацекущая вайна. Вось. Плюс, як я ўжо сказаў, маецца глеба для расколу элітаў у Іране. Паглядзім. Я думаю, што упэўнены, што нічога там не... Я это казаў яшчэ в снежні, калі пачыналіся толькі пратэсты, што гэтая сітуацыя хутчэй за ўсё надоўга. Вось. Такім чынам у мяне па гэтых пунктах ўсё. І зараз мы перайдзем да разбору сітуацыі з аўтобусам. Чаціку сёння глуха, 21 чалавек нас глядзіць. Сябры, я вітаю ўсіх, хто далучыўся. Калі вам падабаюцца мои стрымы, калі вы хочаце мою працу падтрымаць і каб нашыя словы пабачылі болей людзей, калі ласка, задонатьце. У версе вы бачыце Patreon. Лепей за ўсё, каб вы рабіліся патронамі. Там вы можете абраць 5 еўра на месяц, 10 еўра на месяц, каму колькі зручна. Я мог бы, сыходзячы са свайго бюджэта, планаваць сваю працу. Вы бачыце, я пашыраюся і ў тыктоку, і паўсюль. Рук не хапае, у мяне іх толькі 2. Трэба болей рук, таму трэба, канешне, ваша фінансавая падтрымка, таму што і аб гэтым мы будзем гаварыць зараз, вось літаральна. Падыходзяць для Беларусі складаныя сур'ёзныя часы, калі інфармацыйная праца наша будзе мець каласальную важнасць для людзей у Беларусі. Данясенне праўды і перадача нашага палітычнага досведу людзям у Беларусі, наша палітычная аналітыка.
я маю на ўвазе блогераў, журналістаў недзяржаўных, яна будзе мець каласальную важнасць. Таму нам трэба пашыраць сваё слова, для гэтага хоцькі-не-хоцькі патрабуюцца фінансы. Унізе ў апісанні вы пабачыце PayPal, пабачыце крыпту, і ўсе рэквізіты для тых, хто хоча заданаціць, калі ў вас ёсць такая мажлівасць. Калі вы з Беларусі, рабіце гэта з асцярожнасцю, толькі праз крыпту, калі ласка. Дзякуй вялікі яшчэ раз тым, хто ўжо мяне падтрымлівае. Аўтобус. Нагадаем вам канву падзеяў. 17 чэрвеня на трасе Гомель-Бранск невядомы дрон ударыў па аўтобусе, у якім знаходзілася дзіцячая футбольная каманда ДЮСШ горадам Мазыра. 6 дзяцей пацярпелі, адна жанчына, жонка трэнера загінула. Яны ехалі на адпачынак, увага, у Геленджик. Геленджик — гэта горад у Краснодарскім краі РФ, усяго у 200 кіламетрах ад Крыма. Я не ведаю, якім гэта трэба быць ёлупням, каб у бягучых абставінах адпраўляць людзей фактычна ў зону баявых дзеянняў. І яшчэ, што вельмі цікава, я не выключаю, што вось гэтыя грамадзяне, якія давалі сваю згоду на тое, каб адпраўляць дзяцей, і улічваючы і самого трэнера, і ягоную жонку, гэта былі людзі, якія харчуюцца навінамі з беларускага тэлебачання. А па беларускім тэлебачанні же, хто не ведае, то я вам скажу, Украіна вообще ніякіх удараў нармальных не наносіць па Крыме. То бок яны толькі зрэдку нейкіх дзяцей забіваюць, зрэдку забіваюць жанчын, а вайскоўцаў расійскіх яны не забіваюць увогуле. І калі яны кудысьці удараць, то гэта максімум шкло выб'юць дзесьці, так? Максімум заб'юць там нейкага грамадзянскага чалавека. Ну, то бок, тое, што мы з вами чытаем, да, то бок фактычна штодзённыя магутныя удары ЗСУ па Крыме, па Расіі, па акупаваных кавалках Украіны, этого нічога не паказваюць. І таму я мяркую, у людзей, якія давалі дабро на адпраўку сваіх дзяцей у Геленджик, у іх склалася ўражанне, а што Расія? Там же все мирно, там же не стреляют, не взрывают, не убивают. Вось людзі не цікавіліся палітыкай, іхнія дзеці ў выніку гэтага пацярпелі, палітыка іх дагнала. Вельмі шкада дзяцей, я ні ў якім разе не зларадствую, таму што я цудоўна разумею, што ў ўзросце там якіх 10-11 год я сам мог апынуцца на месцы гэтых хлапцоў, которых адправілі немаведама куды. Хлапцы-то, ну, і дзяўчынкі, хто там дзяўчынкі былі, я не ведаю. Яны-то не вінаватыя ні ў чым, разумееце, што іхнія дарослыя адказаліся безадказнымі ёлупнямі. Але яшчэ я хачу падкрэсліць, што частку адказнасці за гэтыя за тое, што дзеці пацярпелі, за гэтую смерць у тым ліку нясе якраз такі беларускія тэлебачанні, беларускія прапагандысты, якія ніколі не паказвалі і не расказвалі сапраўдны маштаб баявых дзеянняў на тэрыторыі Расіі. І стварылі ўражанне ў нашых людзей, беларусаў, што можна ездзіць туды спакойна і нічога там не адбудзецца. Але, працягваючы тэму, не факт яшчэ, канешне, што гэта быў украінскі дрон. І зараз мы з вами аб гэтым пагаварым. Усе прапагандысты ў выніку гэтага удару адразу пачалі разганяць, што гэта былі ЗСУ. Паліліся потокі бруду, жоўчы, фашысты, ну, все вот это вот гаўно, прабачце, якое мы заўсёды чуем па тэлебачанню, про тое, што ЗСУшнікі там забіваюць дзяцей, Зеленскі дзе-то забойца і т.д. і т.п. Вельмі шмат бруду, вельмі шмат лайна. А Лукашенко все маўчыць, дзень маўчыць, другі маўчыць. Ад пачатку, я вам скажу сумленна, я чаго аціраюся несупынна, тому што, горача. Тут у мяне горача. Крыху пацею. Пацее твар. Маё меркаванне асабістае было першапачаткова таксама. Такое, што хутчэй за ўсё той, хто кіраваў дронам, памыліўся. І, мажліва, сканчалася батарэя, ён проста накіраваў дрон на першы транспарт, які яму патрапіўся. Бывае такое. Альбо памылка штучнага інтэлекту, бо зараз у ЗСУ ёсць дроны на штучным розуме,
І такое таксама бывае, улічваючы тое, што апошнім часам расіяне маскіруюць сваю вайсковую тэхніку пад грамадзянскую. Ось, алгарытмы штучнага інтэлекту маглі памыліцца і бабахнулі па гэтым аўтобусе. Але у мяне потым пачалі, чым больш інфармацыі дадавалася, тым больш у мяне пачыналася сумневаў. Украінскія афіцыйныя асобы, у тым ліку Зеленскі, абверглі сваю датычнасць да инциденту. Конечно, могут сказать, нет, так они, конечно, не будут признаваться. Ну, я згоден, ідзе вайна, мажлівая дэзінфармацыя з усіх бакоў, у тым ліку і з боку Украіны. Але ўсё ж таки практыка показала, што Украіне больш веры у такіх пытаннях. Тому, калі Расія мае просто не то, што традыцыю хлусні, это просто іх модус вівенді. Яны толькі так і могуць весці справы, увесь час хлусячы і падмануючы. То ўсё ж такі ў Украіне гэта хутчэй выключэнне, абумоўленыя аператыўнай неабходнасцю. І потым Украіна апублікавала дакумент, як паведамляецца СБУ, ось я вам зараз его покажу. Як паведамляецца, як паведамляецца, СБУ перахапіла расійскі дакумент, з якога вынікае, што ніякія расійскія вайскоўцы, сілы абароны і іхнія сродкі выведкі не бачылі у той перыяд ніякіх украінскіх дронаў і ўвогуле ніякіх спробаў штосьці атакаваць. Ну, вы памятаеце, што дроны звычайна па адным не летаюць. То бок пускаць адзін дрон у Бранскую вобласць, ну, неяк дзіўнавата, правда? Нічога не бачылі. Нічога з боку з тэрыторыі Украіны не ляцела. Ну, вядома, прыхільнікі версіі, што гэта былі ЗСУ, адразу пачалі крычаць, што і гэты дакумент быў сфальсіфікаваны. Але ідзем далей. Мала таго, што Украіна абвергла сваю датычнасць да інцыдэнту, яны яшчэ прадаставілі доказ, што гэта не яны. Могуць сказаць, што гэтую паперку, якую паказалі СБУ, яны маглі сфальсіфікаваць. Але давайце паглядзім лагічна. Навошта? Навошта ім такія шматхадовачкі з фальсіфікаванымі дакументамі, з хлуснёй на самым вышэйшым узроўні рабіць, калі яны маглі проста сказаць, ну так, гэта наша памылка, прыносім свае выбачэнні, што ударылі па аўтобусу. Ну, памыліліся. Ну, а нават калі не прыносім выбачэнні, проста сказаць, ну да, ударылі па аўтобусу. І што далей? Ну, типу, і чаму б ім это не сказаць? Што за это Зеленскаму будзе? Нічога. Таму што украінскія дзеці гінуць ледзь не штодзень. І ён можа сказаць, ну, прабачце, мы памыліліся, і нічога страшного, давайте вы так патурбуецеся пра украінскіх дзяцей. Тым не менш, яны пайшлі ў глухую адмову. Гэта гаворыць аб тым, што хутчэй за ўсё яны гавораць праўду. Я пра кіраўніцтва Украіны. А зараз звернем увагу, калі ласка, на характар пашкоджанняў. Это тое, што я вынес на самнейл, і тое, што я вам зараз прадэманструю. Вось, глядзіце, вось як былі пашкоджаныя сценкі гэтага аўтобусу. Мне паясніў эксперт, які зараз знаходзіцца на фронце, па характару гэтых пашкоджанняў. Па ўсім бачна, што атаку здзейсніў невялікі дрон, які быў начынены выбухоўкай з аскепкамі. Такія дроны, як гэты, ось, который ўразіў гэты аўтобус, яны выкарыстоўваюцца на адлегласці да 20 кіламетраў. Это іх максімальная дальнасць дзеяння. Альбо до 40 кіламетраў, калі на батарэі. Значыць, 20 кіламетраў на прямым кіраванні, 40 кіламетраў на батарэі. А зараз глянем, калі ласка, сюда. Вось гэта чырвонай плямкай я вам паказаў месца, дзе адбыўся сам інцыдэнт. Да беларускай межы па прямой, ну, дроны ж лятаюць па прямой, 120 кіламетраў. То бок, той, хто кіраваў гэтым дронам, знаходзіўся на расійскай тэрыторыі. Пытанне.
Значыцца, Украіна, каб гэта здзейсніць, выходзіць, мусіла паслаць адмыслова нейкіх дыверсантаў, якія праніклі б на тэрыторыю Бранскай вобласці і адтуль кіравалі гэтым дронам, каб што? Каб забіць адну беларускую трэнерку? Вы уяўляеце, якая это небяспека, так? Ісці на варожую тэрыторыю гэта каласальная рызыка, гэта рызыка смерцю для сваіх выведчыкаў, сваіх дыверсантаў. Зноў жа вярнуся да фоткі з пашкоджаным аўтобусам, да? Ну, глядзіце, вам не падаецца, што неяк малавата для нармальнай атакі, нармальнага сур'ёзнага дрона. То бок, калі б гэта быў дрон дальнабойны, самалётнага тыпу, так, які можна весці з тэрыторыі Беларусі, то, з тэрыторыі Украіны, то ён мусіў бы быць нашмат большым і нашмат болей нёс бы выбухоўкі. А зараз паглядзім, як выглядаюць пашкоджанні ад сапраўдных украінскіх цяжкіх дронаў, якія лятаюць на вялікай тэрыторыі. Зараз адну хвілінку я вам зраблю невялічкае удакладненне. З таго места, дзе я крышачку паблытаў, калі рыхтаваўся, сказаў вам адлегласць ад беларускай, ад тэрыторыі Беларусі да вось этого месца падзеяў. А насамрэч адлегласць да тэрыторыі Украіны, адкуль тэарэтычна, як па версіі расійскіх медыа, мусіла б весціся кіраванне дронам, які атакаваў беларускі аўтобус. Насамрэч, адлегласць прыблізна такая ж, блізу 100 кіламетраў. Вось, глядзіце на экран, мы бачым, што да Украіны блізу 100 кіламетраў і 140 да беларускай мяжы. То бок, па ўсім выходзіць, што гэты маленькі дрон, ён кіраваўся з тэрыторыі Расіі. І вось адзін яшчэ момант, на які я звярнуў увагу, гэта вельмі мяккая рэакцыя Лукашэнкі. Канешне, ён пацвердзіў афіцыйную расійскую версію аб том, што гэта украінскі дрон. Канешне, ён сказаў, што вцягнуць нас у вайну ні ў кога не атрымаецца. Але тое, што он не пачаў разражацца ваяўнічымі заявамі, крычаць, што ЗСУ забойцы дзяцей і ўсё астатняе. Я думаю, гэта следства таго, што яму ягоныя спецслужбы даклалі, хто насамрэч стаіць за гэтай атакай і з якой мэтай яна была здзейснена. І самае галоўнае, чаму я сумняюся ва ўкраінскай версіі, у версіі таго, што это Украіна ударыла па аўтобусе, а навошта Украіне біць па аўтобусе з беларускімі дзецьмі? Каб што? Які ў гэтым вайсковы і палітычны сэнс? Вайсковага сэнсу, зразумела, няма. Палітычны сэнс, камон, зараз частка беларускага грамадства, якое глядзіць тэлебачанне, толькі, альбо якое сярод вот этих незвызначыўшыхся, яно толькі яшчэ больш абазліцца на Украіну. Понятно, наша аўдыторыя будзе думаць правільна, а тыя, хто менш крытычна умеюць мысліць, яна толькі абазляцца на Украіну. Такім чынам, палітычнага і вайсковага сэнсу здзейсняць такую атаку у Украіны няма увогуле. І это самае галоўнае, чаму я лічу, што гэта зрабіла ўсё ж такі Расія. А вось у Расіі сэнс ёсць яшчэ які. Па-першае, азлобіць беларускае грамадства супраць Украіны, што мажліва ў іх часткова атрымалася. Дакладна мы не можам казаць, бо мы не можам замерыць грамадскую думку. І тут, конечно, трэба перадаць прывітанне ўсім беларускім прапагандосам, якія паслухмяна выкоўваюць гэту інструментальную мэту іншаземнай краіны. Малайцы, конечно.
і другое гэта справакаваць Лукашэнку на крокі ў адказ. Хай не на ўступленне ў вайну, але на будь-якія саступкі па вайсковых момантах. І гэта гледзячы па ўсім таксама не атрымалася, таму што Лука, канешне, дзе б не быў, дзесьці яго і можна назваць неразумным чалавекам, ён, канешне, далёка не інтэлектуал, але ў такіх момантах, што датычна інтрыг і падманаў, ён, канешне, досыць кемлівы. Гэтага ў яго не адняць. І плюс на карысць гэтага і высновы гаворыць тое, што ў Беларусі, прабачце, у Расіі існуе доўгая гісторыя такіх правакацый. Узгадаем выбухі ў дамах у Маскве, у Волгодонску і неўдаўшыся выбух у Разані у 99-2000-х годах. Калі пасля, хто не памятае, я нагадаю, 99-2000 гады пасля серыі выбухаў у жылых дамах ноччу Пуцін скарыстаўся імі як нагодай для аб'яўлення другой чечэнскай кампаніі, у выніку якой ён і другой чечэнскай вайны, якая цягнулася з 2000 па 2009 год, названая была антытэрарыстычнай аперацыяй, контртэрарыстычнай аперацыяй у Чачні. І у выніку якой ён прыйшоў да ўлады і замацаваўся ва ўладзе. І калі у чарговы з гэтых выбухаў не здзейснены ў Разані, людзі, якія заносілі мяхі з белым рэчывам у падвал дома жылога ў Разані, былі амаль што літаральна схопленыя за руку, бо ўсе людзі ўжо былі в такім узрушаным стане, павышаная была бдзительнасць насельніцтва, і ўжо ўсе звярталі ўвагу на хто што куды заносіць. І калі гэтыя мяхі у падвале жылога дома ў Разані адкрылі, паглядзелі, што там, аказалось, што там гексаген. А калі пачалі капаць, хто это рабіў, знайшлі менты не былі, зразумела, ніякім чынам ангажаваныя ў гэтую аперацыю, і яны пачалі высвятляць, хто это рабіў, знайшлі машыну, з якой грузіліся гэтыя мяхі, і аказалася, што машына зарэгістравана у Федэральнай службе бяспекі Расіі, у ФСБ. Не буду зараз распавядаць вам увесь сюжэт, але на гэтую тэму знятыя фільмы, напісаная кніга «ФСБ зрывает Расію». Карацей кажучы, гэта ўжо всем вядома, все людзі, якія ў СМІ абнародавалі вельмі актыўна гэтую інфармацыю, якія казалі гучна пры прычаснасці ФСБ да гэтых тэрактаў, не ўдаўшыхся ў Разані і ўдаўшыхся ў Маскве і Волгодонске, все загінулі загадкавай смерцю. І такім чынам, узгадаць Крокус Сіті Холл тоже вельмі, якім яшчэ гадзіны не прайшло пасля гэтага тэракту ў Крокусе, ўжо пачалі крычаць, што это Украіна датычная, хаця ісламская дзяржава на сябе наўпрост узяла адказнасць за гэты тэракт. Не выпадае сумнявацца ў тым, што Расія здольная на такія правакацыі, здольная забіваць сваё ўласнае кіраўніцтва Расіі, здольная забіваць сваё ўласнае насельніцтва для таго, каб абгрунтаваць тыя ці іншыя палітычныя крокі. Абгрунтаваць пачатак новай вайны, абгрунтаваць узмацненне рэпрэсій, прыняцце новых законаў нейкіх рэпрэсіўных. Такая практыка ў Расіі, яна досыць доўгая, пры Пуціне гэта было пастаўлена ў норму. Вось. І чаму? Таму што Пуцін чалавек дзяржаўны да мозга костак, у тым сэнсе, што ў яго галаве мэта апраўдвае сродкі. Калі нам трэба пабудаваць вялікую Расію, вялікую дзяржаву, то абсалютна ніякай праблемы няма замачыць для гэтага 100-200 расіян. Так, памруць яны, але затое дзяржава наша будзе велічэйшая, мы пойдзем і далучым Чачню. Няма ніякай праблемы дапусціць тэракт у Крокус Сіті Холле, калі не арганізаваць самастойна так, дзеля таго, каб мабілізаваць болей людзей на вайну з Украінай. Так ён мысліць, і таму перад забойствам нейкіх там беларускіх дзяцей ён не спыніцца і пагатоў. Становішча Лукашэнкі ў гэтай сітуацыі прыкрае для яго, для нас не вельмі. Ён паклаў усе яйкі ў адзін кошык, гэта Расія, усклаў усе свае надзеі на сваё палітычнае выжыванне таксама на Расію. І гэты кошык зараз ляціць у прорву разам з усімі яйкамі, якія ён туды паклаў.
выняць іх на лёце будзе, канешне, вельмі праблематычна для яго. І зараз ён вымушаны круціцца, выдумваць альтэрнатыўныя шляхі захавання сваёй улады, таму што ён разумее, што мажліва настане момант, калі на падтрымку Расіі нават вайсковую, нават такую, як у 2020 годзе ён уже не зможа разлічваць. І ён шукае шляхі замірэння з Зеленскім, з Еўропай, і чым далей, тым больш актыўна ён будзе іх шукаць. І, канешне, на гэтым шляху самае галоўнае, чым яму прыйдзецца ахвяраваць, гэта ўласным гонарам. Вы памятаеце выбачэнні перад Зеленскім, вы бачыце цудоўна, як усе кпяць з гэтай нагоды, і, канешне, можна не сумнявацца, што ягонае атачэнне гэта таксама ўспрыняла як прызнак слабасці пэўнай, асабліва найбольш хардкорныя элементы ягонага атачэння. І такіх праяваў слабасці будзе болей, таму што яму прыйдзецца наводзіць масты. Пасля такіх ваяўнічых заяваў, я памятаю цудоўна, як у 21 годзе ён крычаў, стаяў з расхрыстанай гэтай кашулі на мітынгу улетку дзесьці там у беларускім раённым цэнтры, і казаў: а если вы только попробуете на нашу территорию, мы как ломанем. И если будете еще санкции вводить, мы как ломанем. И вот он этот ломанем в 21 годе, а в 26-м он говорит уже «извини меня, Зеленский». И Зеленский гэта адчуў цудоўна. Ён бачыць, што Лукашенко у слабой пазіцыі, і давай ціснуць далей. Стаяць уздоўж беларускай мяжы ретранслятары, якія наводзяць на Украіну расійскія дроны, шахеды. Аб гэтым цудоўна у курсе украінская выведка, і яны ўжо заявлялі аб том, што некаторыя такія ретранслятары яны ўжо выводзілі з ладу. Якім чынам выводзілі, не паведамляецца. Я не інжынер, але наколькі я ведаю, аднімі толькі электрамагнітнымі імпульсамі іх вывесці наўрад ці можна з ладу. Таму, хутчэй за ўсё, гэта былі кропкавыя удары дронаў па гэтых ретранслятарах. Мне так падаецца. Можа, у кагосьці больш ёсць веданне вайсковай справы, напішыце ў каментарах, хто будзе глядзець. І учора Зеленскі выдвінуў Лукашэнкі ультыматум, гавора, што дае тыдзень на тое, каб прыбраць гэтыя ретранслятары з мяжы. І мне яшчэ спадабалася, як ён это сказаў. Ён это сказаў на нейкай шараговай сустрэчы, там на сваім мерапрыемстве. Не тое, што ён взял, запісаў асобны ролик, у якім ён сказаў: Лукашенко, я даю тебе 1 тыдзень. Нет, ён гэта сказаў, так бы мовіць, мімаходзь, між іншым. Але цудоўна разумеючы, што, канешне, гэта дасягне тых вушэй, чые патрэбныя, і гэта будзе моментальна растыражавана СМІ. Ну, Зеленскі это ўжо асоба такога маштабу, што кожны ягоны чих, канешне, СМІ вельмі адсочваюць і рэагуюць на ўсё, што ён гаворыць. Ён гэта цудоўна разумее. Ён паставіў зараз Лукашэнку ў не вельмі небяспечнае становішча, вельмі небяспечнае. Калі ён адвядзе гэтыя ретранслятары, гэта моцны канфлікт з Пуцінам. Калі не адвядзе, я лічу цалкам верагодным, што проста будуць адпраўленыя дроны, гэтыя ретранслятары будуць знішчаны. І замаўчаць гэта ўжо не атрымаецца. Калі мы не пачуем нічога на гэты конт, значыцца, хутчэй за ўсё, яны былі проста адведзеныя. Калі Украіна здзейсніць баявую аперацыю, яны яе здзейсняць проста, і ніхто ім замінаць не будзе. Ні Еўропа, ні ЗША, ніхто ім не перашкодзіць ліквідаваць гэтыя ретранслятары. І калі да гэтага дойдзе, калі Лукашенко дапусціць, разумееце, ён зараз у вілцы. Калі ён адвядзе, спужаўся, абасраўся, прабачце. Калі не адвядзе, яны будуць знішчаны, а што Лукашенко зробіць у адказ? Ён нанясе у адказ удары па Украіне? Ну, 95% даю, што не. Таму што ён разумее, што гэта ўжо паўнавартасны канфлікт, і ў гэтым канфлікце ён толькі заслабне. Таму будуць, я думаю, кряканье з ягонага боку, будуць пошукі альтэрнатыўных варыянтаў, мажліва, будуць зноўкі заявы ў духу «нас ніхто не можа накланіць», але па факту ён прыме умовы Зеленска. Альбо адвядзе гэтыя ретранслятары, альбо адключыць іх. Скажа, мы не адвядзем, альбо адключыць. Альбо, як казаў адзін вайсковы эксперт, ёсць яшчэ варыянт пераключыць іх у іншы рэжым працы, калі яны будуць выконваць іншую працу. Мажліва, ён так зробіць. Па факту, тыпу, як захаваў твар,
нікуды нічога не адвёў, а ў рэальнасці яны перасталі выпаўняць працу для РФ. Я думаю, ён пойдзе на канфлікт з Пуціним, вымушана, выбачаючыся, б'ючы лобам перад ім, ён зробіць гэты крок, таму што Пуцін зараз слабне, а Зеленскі ўзмацняецца. Такое бачу будучыню. Я думаю, не лішнім казаць, што для нас гэта будзе сур'ёзным зрухам. Вось, як любое заслабленне ўлады на сённяшні момант нам выгадна. Любыя іміджавыя ўдары па Лукашэнке нам выгадныя, але, канешне, вельмі важна для нас будзе таксама каб гэтыя ўдары не прыводзілі да страты будь-якой самастойнасці і незалежнасці Беларусі. Ось, то бок нас цалкам задавольніць, калі Беларусь будзе біць Зеленскі, дакладней не Беларусь, а лукашэнкаўскі рэжым. Але нас не задавольніць, калі это будзе рабіць Пуцін. Ось, таму што гэта будзе прыводзіць да заслаблення беларускай незалежнасці. Вось неяк так, вось што я хацеў сказаць. Я бачу яшчэ адзін каментар. Так, накшталт Лука ўжо адказы. Блин, у меня это вот сердечко закрывае апошні склад ваш. Так, сябры, в прынцыпе, ўсё, што я хацеў сказаць, я сказаў. Калі у вас ёсць пытанні, у вас яшчэ ёсць час іх задаць. Я просто хацеў сказаць, што па ўсім відавочна, што Беларусь чакаюць досыць турбулентныя часы. Мы зноўку апынуліся ў цэнтры еўрапейскіх пытанняў бяспекі. І у меня есть такая чуйка, што беларускае пытанне зіграе сваю ролю у будучай архітэктуры ўсходняй Еўропы, якой яна будзе, у якой форме зіграе і як, пакуль што не магу сказаць, але пра нашу краіну будуць чуць. І я ўпэўнены, пра яе будуць чуць не толькі ў кантэксце таго, што мы калісьці, не мы зноў жа, лукашэнкаўскі рэжым прапусціў калісьці войскі на тэрыторыю Украіны. І не толькі ў кантэксце таго, што лукашэнкаўскі рэжым, усе гавораць Беларусь, правда, все ж замежнікі і замежныя СМІ будуць говорить, Беларусь прапусціла, Беларусь дазволіла. Не толькі ў кантэксце таго, што лукашэнкаўскі рэжым ствараў мігранцкі крызіс на мяжы з Польшай. Я ўпэўнены, пра нас будуць гаварыць і ў больш добрых кантэкстах. Для таго, каб мы бралі максімальна наш лёс у свае рукі, каб намі не кіравалі некія знешнія сілы, будь-якія, мы мусім гуртавацца, мы мусім быць моцнымі, мы мусім акумуляваць рэсурс, як мага меней сварыцца і арганізоўвацца. Гэта датычна як беларусаў у Беларусі, гэтак і беларусаў у замежжы. Я ўпэўнены, што вы, мае сябры, мае гледачы, якраз з той аўдыторыі, якая хоча і гатовая штосьці змяняць для Беларусі. Як я ўжо казаў неаднаразова, не трэба ўсім, асабліва гэта датычна людзей, якія на тэрыторыі Беларусі знаходзяцца, не трэба ўсім зараз кідацца, прыгаць на барыкады, ахвяраваць сабой, ісці ў турму. Не трэба, гэта абсалютна дастаткова нашых людзей у турме. Проста я прашу вас усіх і кожнага, захоўвайце сябе, сваё здароўе, фізічнае, псіхалагічнае, адукоўвайцеся, наладжвайце сацыяльныя сувязі з блізкімі вам людзьмі. Хай гэта будуць сваякі, хай гэта будуць суседзі, калегі па працы. Размаўляйце з імі, дзеліцеся з імі, з тымі, каму вы давяраеце, нармальнымі інфармацыйнымі матэрыяламі. Праводзьце больш часу разам. Размаўляйце беларускай мовай. Хаця бы проста збярыцеся 3, 4, 5 чалавек сяброў на прыродзе, на пікнікі і дамоўцеся, што на гэтым пікніку вы будзеце размаўляць толькі беларускай мовай. Вось 2 гадзіны на дзень. Вазьміце фільм нейкі, паглядзіце, схадзіце на нейкую беларускую імпрэзу. Яны яшчэ адбываюцца ў Беларусі. І такім чынам вы будзеце гуртаваць тыя групы даверу беларусаў, з якіх і будуць вырастаць усе перамены. Як яно і ў 20-м годзе гэтак адбывалася. Беларусы зрабілі 20-й год менавіта вось такімі суполкамі сяброў, сваякоў, дзе невялічкая група людзей, але вы давяраеце адзін аднаму і вы ж здольныя штосьці рабіць. Вось.
гуртуйцеся, давярайце адзін аднаму і карыстайце гэты час, калі, на жаль, рэпрэсіі, тэрор і не вельмі добрая атмасфера ў краіне, я это цудоўна разумею. Карыстайце гэты час для таго, каб расці ўглыб сябе, паляпшаць сябе. Гэта таксама рэвалюцыйная праца. 41 чалавек глядзіць, і я буду тады ўжо сканчаць пакрыся, сябры. Аграмадна дзякую усім, хто далучыўся. Падпісвайцеся, калі ласка, на мае соцсеткі. Спасылку на іх вы пабачыце прямо зараз, вось праз пару хвілін, як я скончу стрым, пабачыце у замацаваным каментары. Падтрымайце, у каго ёсць мажлівасць матэрыяльна. Мне ваша падтрымка важная не толькі, як я ўжо сказаў папярэдне, што яна дапамагае мне планаваць мою працу, пашыраць мою працу, але яна мяне, шчыра кажучы, матывуе. Ось, гэта мяне матывуе, калі я бачу, што хтосьці мне ахвяраваў капейчыну там са свайго заробку, а мяне спансуюць пераважна людзі з невялічкім заробкам. Я просто так прыятна і цёпла на душы, нават калі это там нейкія 5 еўра, мне прыятна як знак увагі. Я разумею, што вось моя праца запатрабаваная, і людзі чакаюць маіх стрымаў і гатовыя мяне падтрымліваць такім чынам. Вось, і у каго няма такой мажлівасці, хаця б пастаўце лайк. Калі вы ў Беларусі, рабіце гэта з асцярожнасцю і двойчы падумайце. Пастаўце лайк. Я вас всіх абдымаю, у нас усё абавязкова атрымаецца, падыходзьце на наступныя стрымы, мы абавязкова пераможам. Жыве Беларусь!